Удачлівы маршрут упершыню на прыпынках абласнога цэнтра. Радыё Брэст на пачатку новага сезона праводзіць акцыю для вадзіцеляў і пасажыраў маршрутак. Тыднёвае галасаванне вырашыла лідар маршрутка нумар 35. І вось, дыджэй Евген Філіновіч адпраўляецца на пошукі пераможца. Неаднаразова терпіць фіяска, але ж призер знаходится. Да, действительно, искали мы номер определенного маршрута, номер маршрута номер 35. Именно за этот маршрут больше всего пришло смс-ок в поддержку этого маршрута. Нашли водителя, не с первого раза, кстати, удалось, но тем не менее мы справились со своей задачей. Сапраўды удачлівым маршрут аказаўся для Сергея Панасюка. На хвале 104,8 FM малады вадзіцель штодзень. Гаворыць, як толькі пачуў у эфіры пра акцыю, зразумеў, павінен стаць пераможцай. Ехал, слушал, ждал, пока все-таки ко мне подсядет наконец-таки этот молодой человек Евгений. Все выжидал, караулил. Все-таки наконец-таки я его выловил. Вот. Получил призы, спасибо. Буду дальше слушать, всем рекомендую. Не обман, ничего. Только хорошие эмоции, аж руки трясутся. Все хорошо. Самая маленькая пассажирка маршруткі Софійка святкуе свой першы дзень нараджэння. З мамай яна адпраўляецца ў гульнявы пакой. Атрымаць невялікія падарункі было яшчэ адной прыемнасцю. Мы оказались случайно в центре вот такого замечательного события. Поздравляют молодого человека с победой в конкурсе. Мы тоже любим слушать радио Брест. Тым часам радыё Брэст працягвае свой квест у гонар пачатку сезона. На гарадскія вуліцы ў пошуках новага пераможцы дыджэі выйдуць ужо ў бліжэйшую пятніцу. І хто ведае, магчыма, на шчаслівым маршруце апыніцеся менавіта вы. Тацяна Ігнатавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія Брэст.